Сёння мы з вамі чытаем 101 санет Уільяма Шекспіра. Спачатку на беларускай мове ў перакладзе Владзіміра Дубоўкі, а потым на мове арыгіналу. Сёння хочацца вам дадаць, што санет на беларускую мову перакладзены не зусім дакладна. Па-першае, гэта санет непасрэдна да музы. І Уільям Шекспір, ён такі не вельмі задаволены працай музы, і ён нарэшце у канцы санета кажа аб тым, што раз ты няўмека такая муза, то я табе пакажу, як рабіць так, каб мой сябра, мой каханы, каб пра яго ведалі навекі. А ў беларускім перакладзе, не зусім дакладна пра гэта. Таму майце на ўвазе, што беларускі пераклад і ангельскі не супадаюць па сэнсе. Але давайце пачнем чытаць. Пераклад Владзіміра Дубоўкі. Гарэзніца, нашто марудзіш ты? Не нарысуеш любага майго зусім дабром, зіхценнем пекнаты, чыё святло і на цябе лягло. Ты адкажы, няўжо на твой пагляд не трэба цноце ніякіх фарб? Галовак няўжо зусім не варт увекавечыць гэты дзіўны скарб? Няўжо краса тады і прыгажэй, калі яе красой не назавеш, хоць залаты ёй створаць маўзалей, а вечнасць дасць ёй твой цудоўны верш. Каб час наступны бачыў прыгажосць, ягоны вобраз дай такім, як ёсць. А зараз на мове арыгіналу. O truant muse, what shall be thy amends for thy neglect of truth in beauty dyed? Both truth and beauty on my love depends, so dost thou too, and therein dignified. Make answer, muse, wilt thou not haply say, truth needs no colour, with his colour fixed, beauty no pencil, beauty's truth to lay, but best is best, if never intermixed. Because he needs no praise, wilt thou be dumb? Excuse not silence, so, what lies in thee, to make him much outlive a gilded tomb, and to be praised of ages yet to be. Then do thy office, muse, I teach thee how to make him seem long, hence, as he shows now.